Доктар папрасіў жанчыну назваць адну рэч пра сябе, чым яна незадаволеная. Успамін, частка цела, нязручная звычка, што заўгодна. Нават пухліна або смяротнае захворванне, такое як рак або закаркаванне артэрыі. У інтэрнэце жанчына прызнаецца, што была не ў сваім розуме. У рэшце рэшт яна ігнаравала мільён чырвоных сцягаў, якія ўзгадвалі тузіны уліковых запісаў з моманту заснавання інтэрнэту. Але гэтыя акаунты састарэлі культурна, па часе і месцазнаходжанню, ператварыўшыся ў старыя казкі і гарадскія легенды, з якімі ўсе выраслі. Як, напрыклад, прачнуцца ў ванне, напоўненай ільдом, і даведацца, што ў вас скралі ныркі. На шчасце, гэта было не так для гэтай жанчыны.